Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сябры, я доведалася про такі цуд природи, і я вельми хочу з вами поділитися. Ого! Вара з самої раніці вирішила уразить нас ведами. Здорово! Вырастешь, будешь науковцем, Варочка. Ага, як наш розумник. Дык что, вы готовы здивляться? Ти ж ведаєш, Вара, здивляться наш любимий заняток. Тогда знайомтесь з дивним насельником нашої планети. Вара, а чому тут здивляться? Перед нами звичайна рибка. Ха, я б сказала, доволі стиплая. У яє ні вялізного хвоста, ні золотого кольору. Кася, почакай. Вара, а гэта выпадкова не анабас? Менавіта, Лесік, гэта анабас. Та ты, Кася, не спяшайся рабіць вынікі. Гэтая рыбка вельмі дзіўная, можна сказаць, унікальная. І чим же? Ой, розказуйте хутчэй. Справа ў тым, што анабасы лёгка могуць адправіцца ў падарожжа па зямлі у пошуках больш вільготнага жылля. Рыбы по зямлі? Я правильно почула? Так, Кася. Неверагодна. Калі б не ўбачыў на свае вочы, ніколі не паверыла б. Рыбы сапраўды поўзаюць, прычым даволі хутка. Правильно приметила, Кася. За гадзіну анабасы могуць пераадолець цэлых 100 метраў. Для рыб гэта сапраўдны рэкорд. Без шкоды для здароўя бадзёрыя паўзуны могуць знаходзіцца на сушы цэлых 8 гадзін. Нярэдка анабасы здольныя забрацца нават на невысокія дрэвы. Рыбы на дрэве? Гучыць як анекдот. Кася, сама назва анабас перакладаецца з малайскай мовы як рыба-дрэвалаз. А навошта гэтым рыбам такія дзівосныя здольнасці? Хіба ім недастаткова плаваць, як астатнім суродзічам? Анабасы былі вымушаны навучыцца поўзаць. Справа ў тым, што асноўныя месцы пражывання рыбак – балоты, азёры і рысавыя палі. І што з таго? Як што? У вільготны сезон, калі рэкі выходзяць з берагоў і разліваюцца на шырокія тэрыторыі, анабасы могуць апынуцца вельмі далёка ад асноўнага рэчышча. Таму, калі вада адыходзіць, рыбкі часта аказваюцца ў лужынах, якія хутка высохнуць. Ой, бедныя! Каб выратавацца і вярнуцца да вялікай вады, анабасы і выкарыстоўваюць уменне перасоўвацца па сушы. Альбо закопваюцца ў глей і ўпадаюць у спячку. Яны яшчэ і ў спячку ўмеюць упадаць. Проста неверагодныя рыбы. Ну як, атрымалася мяне вас здзівіць? Яшчэ як атрымалася. Магу паспрачацца. Не ўсе мае сяброўкі ведаюць пра анабасаў. Кася, спрачацца не трэба. Лепш падзяліся з сяброўкамі цікавай інфармацыяй. Абавязкова. А табе, Вара, вялікі дзякуй. І ад нас з Касей для цябе і ўсіх гледачоў добраранка цікавы ранішні мультфільм. Глядзім, сябры. Кася, ты што ў тэлефоне робіш? Мы ж дамаўляліся, падчас добраранка ніякіх тэлефонаў. Прабачце, сябры, не ўтрымалася. Спыталася ў сяброўкі, ці ведае яна, што ёсць рыбкі, якія поўзаюць. І што, сяброўка? Як я і думала, яна не чула пра анабасаў. Зараз я ёй адкажу. Адпраўлю вось гэты смайлік, вось гэты і яшчэ вось гэты. Здаецца, ён таксама смяецца. Уся, я з вамі. Кася, ты што, адпраўляеш смайлікі, сэнс якіх не ведаеш? Да якая розніца? Смайлік мне падабаецца, я яго і адпраўляю. А мне яны амаль усе падабаюцца. Кася, ні ў якім разе нельга адпраўляць незнаёмыя сімвалы. Гэта яшчэ чаму? Таму што гэта можа быць небяспечна. Ды ну! Вось табе і ну. Давайте разбірацца са смайлікамі разам з гледачамі. Спробы прыдумаць знакі, якія перадаюць эмоцыі, былі вельмі даўно. Яшчэ ў 16 стагоддзі хацелі ўвесці спецыяльны друкарскі сімвал, які абазначаў бы іронію. Ого, але тады нічога прыдумаць не атрымалася, так? Так, Вара. А вось 19 верасня 1982 года Скотт Фалман, прафесар амерыканскага універсітэта, адправіў калегам першы смайлік – эматыкон.
з двукроп'я, мінуса і адкрытай дужкі. Я ведаю, што азначае гэты сімвал усмешку. Правильно, Кася. Але чым смайлікі могуць быць небяспечнымі? Гэта ж проста малюнкі. Але гэтыя малюнкі могуць кагосьці пакрыўдзіць. Менавіта так, Вара. Напрыклад, падняты ўверх вялікі палец у Еўропе азначае добра, дамовіліся. А што ён яшчэ можа азначаць? Не поверыш, Кася, але ў Грэцыі на Блізкім Усходзе гэта абраза. Ого, ніколі б не падумала. У Кітаі смайлік усмешка ў некаторых выпадках выказвае не радасць, а пагарду. Вось табе і бяспечныя малюнкі, Кася. Чакайце, але я перапісваюся з сябрамі, якія жывуць са мной у адной краіне. І ўсе смайлікі разумеюць так, як і я. Кася, і з гэтым можна паспрачацца. Вось табе рэальная гісторыя аднаго фермера. Да яго звярнуліся з просьбай прадаць лён. Фермер адказаў на просьбу смайліка? Так, даслаў падняты ўверх палец. Пагадзіўся, значыць. Так і палічылі будучыя пакупнікі, але потым фермер лён не даслаў. І што зрабілі пакупнікі, якія чакалі і не дачакаліся лёну? Звярнуліся ў суд. Да ну, гэта ж смешна. Нічога смешнага. У судзе фермер сцвярджаў, што смайлікам проста пацвердзіў атрыманне інфармацыі, але суддзя з гэтым не пагадзіўся. І стаў на бок пакупнікоў. Менавіта. Суддзя пастанавіў, што смайлік вялікі палец уверх мае такую ж сілу, як і подпіс, і што фермер пагадзіўся з пакупнікамі. А потым, атрымліваецца, іх падмануў? Не зрабіў тое, што абяцаў? Для фермера справа скончылася штрафам. Ого, як усё сур'ёзна. А мы табе пра што, Кася? Ні ў якім разе, нават жартам нельга адпраўляць смайлікі, якія пагражаюць. Напрыклад, выявы зброі. З такой перапіскай таксама могуць звярнуцца ў суд? Правільна, Вара. Ой, а я думала, смайлікі проста бяспечныя вясёлыя малюнкі. Зараз будзеш ведаць, Кася. І вы, сябры, удумліва карыстайцеся смайлікамі. А зараз, калі мы разабраліся з такім складаным пытаннем, прапаную паглядзець цікавы мульцік. Чаму не? Глядзім, сябры. Сябры, а ці ведаеце вы, што ў нас у Беларусі можна сустрэць трапічную птушку? Чаму не? Пералётныя птушкі могуць пераадольваць вялікія адлегласці. Разумнік, з табой не цікава, усё ты ведаеш. Кася, далёка не ўсё. Сябры, хопіць сурачацца. Лепш пазнаёмце нас з беларускай трапічнай птушкай. Знаёмцеся, шчурка залацістая. Пагадзіцеся, вельмі прыгожая і яркая птушка. Большую частку жыцця шчуркі знаходзяцца ў паўднёвай Афрыцы. Некаторыя нават нікуды не адлятаюць. Але самыя храбрыя вясной збіраюцца і ляцяць да нас. Уявіце, у дарозе шчуркі знаходзяцца каля месяца. Прылятаюць у Беларусь птушкі ў канцы мая, а ўжо ў жніўні адпраўляюцца ў зваротны шлях. Праводзіць у нас шчуркі ўсяго каля 2 месяцаў у годзе. Так што сустрэць іх вялікая ўдача. За гэтыя 2 месяцы залацістая шчурка павінна паспець пабудаваць гняздо, вырасціць птушанят і з'есці шмат насякомых. Жыве дзіўная птушка ў норах, які рые ў стромкіх берагах рэк і ў сценах кар'ераў. Пры гэтым даўжыня падземнага ходу да гнязда можа складаць амаль 3 метры. Калі капае норы, шчурка выкідвае ў сярэднім 10 кілаграмаў зямлі, пры тым, што сама важыць усяго 50 грамаў. Уяўляеце, як упорта яна працуе! У Беларусі зафіксавана ўсяго каля 400 пар гэтых прыгожых птушак. Яны занесены ў чырвоную кнігу. Цікава, што шчуркі вельмі сямейныя птушкі. Яны жывуць у невялікіх групах, пара бацькоў, а побач з імі старэйшыя дзеткі, якія дапамагаюць карміць маленькіх птушанят. У сям'і можа быць да 12 птушак. Калі вы захочаце ўбачыць шчурак, ведайце, што яны вельмі любяць цяпло. Калі тэмпература паветра ніжэй за плюс 10 градусаў, яны амаль не лятаюць. Сябры, дзякуй за такое цікавае знаёмства. Абавязкова на канікулах адправімся паназіраць за шчуркамі. Дамовіліся! А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм.
А зараз будем развітвацца. Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самое галоўнае весело. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку.